Вітаю, і сёння мы з вами будзем чытаць 23 санет Уільяма Шэкспіра. Спачатку на ангельскай мове, а потым на беларускай у перакладзе двух цудоўных перакладчыкаў паэтаў Юркі Гаурка і Уладзіміра Дубоўкі. Але спачатку звяртаю вашу ўвагу на адно слово, якое ёсць тут у трэцім слупочку, у трэцім катрэне. Гэта слово «books». Шэкспіраведы, крытыкі, яны лічаць, што гэтае слово, магчыма, не books, а looks. І калі вы прачытаеце гэты санет са словам books, усё вельмі зразумела і прыгожа гучыць. І так, тое ж самае, калі вы слово books заменіце на слово looks. Таму не думайце, што гэта нейкая памылка, калі пабачыце looks. Гэта, на мой погляд, нават больш падыходзіць, чым слова books. Але паехалі. As an imperfect actor on the stage, who with his fear is put beside his part, or some fierce thing replete with too much rage, whose strength's abundance weakens his own heart, so I, for fear of trust, forget to say the perfect ceremony of love's rite, and in my own love's strength seem to decay, o'ercharged with burden of mine own love's might. Oh, let my books be then the eloquence and dumb presagers of my speaking breast, who plead for love and look for recompense more than the tongue that more has more expressed. Oh, learn to read what silent love has writ, to hear with eyes belongs to love's fine wit. Пераклад Уладзіміра Дубоўкі. Як той акцёр, збянтэжыўшыся, стане, згубіўшы ролі вызубранай ніць, ці безразважна ў раззлаваным стане знямее, сіл не меўшы гаварыць, так я замоўк, бо словаў больш не маю, якімі надарае нас любоў. Але ж яна магутная такая мяне навучыць гаварыць без слоў. Няхай тлумачыць кніга мову сэрца, як абаронца красамоўны мой. Хай у радочку кожным адгукнецца, што варты ўзнагароды я тваёй. Пачуе пра любоў з нямых радкоў, вачыма слухаць, вучыць нас любоў. І пераклад Юркі Гаўрука. Раней мы яго не чыталі. Бы той акцёр няспрытны на паказе, што з ролі збіўшыся стаіць як слуп, альбо як той шаленец, што ў экстазе ўвесь дрыжыць, не вырве слова з губ. І я так, баючыся памыліцца, мінаю ўвесь любоўны рытуал. Як да краёў налітая крыніца ў сабе замкну імпэт свой і запал. Няхай жа кніга пра любоў раскажа, нямы хадайнік буйнасці маёй, і нашы душы таямніча звяжа адной трывогай, радасцю адной. Мае лісты маўклівыя прыкмеце, вачыма слухаць трэба сэрца мець.